Анёл Божий з'явіўся ў сне старцу Іосифу, паведаміў, што ў Марыі ад Духа Святого народзіцца сын. І дасі ему імя Иисус, бо ён уратуе людзей ад грахоў іх. Праведны Іосиф, у якога жила Дева Марыя, быў рады прыняць святое дзіця. У тыя ж дні рымскі імператор загадаў правесці перапіс сваіх падуладаў у горадзе Віфлееме. Там сабралася шмат народу, і прыйшоўшы на перапіс, Іосиф і Марыя спыніліся на начлег у пячоры. Туды у непахаць пастухі заганялі стада. У гэтай пячоры найсвяцейшая Дева Марыя апоўначы нарадзіла дзіця, Сына Божага Ісуса Хрыста. Яна спавіла яго і паклала ў яслі, куды для жывёл наклалі корм. Пра нараджэнне дзіцяці першымі даведаліся пастухі. Раптам задзяла святло Гасподняе, і перад ім з'явіўся анёл. Я абвяшчаю вялікую радасць. Сёння нарадзіўся спаўца, якому ёсць імя Ісус Христос Господь. У небе мноства анёлаў заспявала. Небо и земля ныне торжествуют. Ангелы, люди, весело ликуют. Христос родился, Бог воплотился, ангелы поют, славу воздают, пастухи играют, пастыря встречают, чудо возвещают. У знак нараджэння Ісуса Хрыста Господь запаліў у нябёсах яркую зорку. Яе ўбачылі мудрыя вешчоны і прыйшлі ў Віфлеем, каб пакланяцца Сыну Гасподняму, якому належала паведаміць добрую вестку народу і стаць слаўнейшым у свеце. Гэта спалохала прагнага іудзейскага цара Ірада, і ён паклікаў вешчуноў. «Идите, уведайте про наражение дитя и поведайте мне, как я пошел покланяться ему». На самой же справе злачынны царь задумал лихое, каб не стратить уладу, загубить святое дитя. Зорка Иисуса рухалася перед вешчунами и провела до места с дитятком Христом. Вешчуны покланяліся ему до земли и принесли дары – золото, лада и смирь. Пасля гэтага, атрымаўшы папярэджанне, яны не пайшлі да Ірода, а вярнуліся ў сваю краіну. Христос родился, Бог воплотился, ангелы поют, славу воздают, пастухи играют, пастыря встречают, чудо возвещают.